Гэтая мапа проста знясе вам мозг. Гэтыя кропачкі гэта месцы паходжання чаляднікаў, то бок падмасцер'яў кракаўскіх майстроў 15-16 стагоддзяў. Вы бачыце, што кропачкі ёсць так далёка, як у Шатландыі. Навошта чалавеку ехаць так далёка ў Кракаў? Справа ў тым, што ў сістэме сярэднявечнай гільдыі вы павінны быць падмасцер'ем, чаляднікам некаторая колькасць у год, каб стаць майстрам і атрымаць права працаваць у сваім горадзе па прафесіі. І шмат якія гільдыі абавязвалі сваіх чаляднікаў ездзіць да іншых гарадоў некалькі год, прычым, напрыклад, у кракаўскіх ювеліраў было абавязкова падарожнічаць 4 гады. І там, умоўна, як практыкант, працаваць у нейкага іншага майстра з іншага горада. Ну і рабілі яны гэта відавочна дзеля таго, каб пераймаць досвед адно ў іншага. То бок людзі позняга сярэднявечча і рэнесанса настолькі добра ўсведамлялі важлівасць таго, каб пераймаць экспертызу адно ў іншага, што яны літаральна вымушалі людзей падарожнічаць, каб гэтую экспертызу пераймаць. Ну і калі гэты чаляднік там 4 або 1 год там пападарожнічаў па іншых гарадах, то яму дазвалялі павярнуцца да свайго горада і стаць майстрам. То бок адкрыць сваю справу па прафесіі. Дарэчы, не заўжды працавала так прыгожа, калі гільдыя абмежавала колькасць майстроў, якія на дадзены момант могуць працаваць у горадзе, або гарадскія ўлады вырашылі, што занадта шмат прадукцыі ўсяго, то вам не дадуць стаць майстрам. Але вы проста ўдумаецеся, што людзі да такой ступені разумелі, наколькі важліва абменьвацца ідэямі, што яны літаральна рабілі гэта абавязковым перадумовай таго, каб вам дазволілі весці свой бізнес.